Вітаем вас, дарагія тэлегледачы, хвала Езусу Хрысту. Мы удзельнічаем з вами ў вечаровай імшы вечары Пана. Збіраемся сёння вакол Хрыста Пана, як вучні на апошняй вячэры. Удзельнічаем у тых жа падзеях. Пан Езус сам запрашае нас да супольнага стала. Ён возьме хлеб і віно і пераменіць іх у сваё цела і кроў, каб нас накарміць. Усё гэта ён чыніць з любові да нас. Святую імшу, якая распачынаецца, узначаліць арцыбіскуп Іосіф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Літургію ён правядзе ў касцёле імя Найсвяцейшай Панны Марыі ў Мінску. Імшой, вячэры Пана, мы распачынаем святы пасхальны трыдуум. Гэтыя дні адно вялікае свята, якое увасабляе найвялікшыя таямніцы нашага збаўлення. Сабраўшыся вакол Хрыста, мы будзем удзельнічаць у вячэры, у муках на Галгофе і ў слаўным уваскрасенні ў велікодную ноч. Сёння мы ўспамінаем дзень, калі наш Пан Езус Хрыстус даручыў сваім вучням сакрамент ахвяравання свайго цела і крыві і ўстанавіў сакрамент святарства новага запавету. Абмыўшы ногі сваім вучням, ён даў нам прыклад сапраўднай любові, якая вынікае з Эўхарыстыі. Магутным сімвалам сённяшняга свята з'яўляецца пусты табернакулюм. Гэты знак для нас таго, што менавіта святая імша, якую служаць у супольнасці, з'яўляецца крыніцай і вяршыняй нашага хрысціянскага жыцця, за якой вынікаюць усе іншыя духоўныя даброты, перададзеныя нам праз касцёл. Увойдзем у вечэрніцу разам з Езусам Хрыстом і вучнямі і зоймем сваё месца за сталом. Засядзем позірк на Езуса, засяродзім позірк на Езуса, які да канца палюбіў нас, які ахвяруе сябе за нас у сваёй ахвяры. Ён сядае з намі за стол і кажа: «Я вельмі жадаю есці з вамі пасху». Адыходзячы, Хрыстус абавязаў нас да ўзаемнай любові, дзеля імя якой мы цяпер і распачынаем нашу супольную малітву. У імя Отца і Сина і Духа Святого. Милость Бога Отца, ласка нашего Пана Иисуса Христа і дар єдності у Духу Святим, нехай будуть з усіми вами.
Христос у тую ноч разом з вучнями był za stolом. Tajna wieczerza, apóźnia wieczera Jezusa Chrysta z włóczniami. Ale On tak polubił nas, tak polubił ich, że chciał zostać z nami na zawsze. Тому Chrystus podczas Tajnej Wieczery ustanawia sakrament Eucharystii i świętarstwa. I сьогодні my, tak jak Ty, apostoły, zaproszeni Jezusem Chrystom na гэтую нашу ахвяру у нашym Мінсько-Могилівському вечернику, у архікатедри, нашої катедри. І кожен з нас запрошений Єзусом Христом, і кожен з нас має своє місце. Тому сьогодні, під час гэтай святої імши подяки Єзусу Христу за те, що Він з нами назавсёды, що ми маємо куди прийти і до кого прийти, і з ким вести діалог, молитви. Ми сьогодні дякуємо і молимося, щоб усі почули гэты голос. Голос запрошення Єзуса Христа, щоб кожен чоловік спознав дорогу до Бога. Ваша Экселленция, поважанные бискупы и верники святары, повіншують арцебіскупа і Сьогодні всіх собраних ви при знову алтарі повторили святаров так, з Днем якого святарства. сказали день Бо своего у гэты воскрешения. дзень Jesús Chrystus Дякуємо со за сваімі ваше апосталамі, служіння, Ён якое устанавіў ґрунтуецца на менавіта малітве, гэты ахвярнасці сакрамент святарства. и близкости до людей, что шукают правду. Будьте свідками Божої присутності, які не отчаиваются, а дозволяють Божій ласці переміняти їх серце і діяння. Сакраменты Эўхарыстыі і святарства, яны ўзаемна звязаны адзін з адным, бо без святара няма Эўхарыстыі, а без Эўхарыстыі няма сэнсу сакраменту святарства. Дзякуем сёння за гэтыя вялікія дары, цела і крыві Езуса Хрыста, якія Ён заставіў нам у сакраменце Эўхарыстыі, і дзякуем і молімся за святароў. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы могли годно скласти гэтую найсвятейшую ахвяру. Сповядаюся Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Заклик, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами. Гэта праяўленне нашай пакорлівасці. Менавіта праз гэтыя заклікі мы просім, каб Пан Езус адпусціў нам усе нашыя правіны і слабасці, і каб мы маглі годна ўдзельнічаць у святой малітве. Цяпер спяваецца гімн «Хвала на вышынях Богу». У час, калі гучыць гімн, б'юць званы, якія пасля яго заканчэння змаўкаюць, пакуль гімн «Хвалы на вышынях Богу» ізноў не загучыць падчас пасхальнай вігіліі. На гэты ж час арганы і іншыя музычныя інструменты могуць выкарыстоўваць толькі для суправаджання.
Цяпер наступае момант калекты. Молимся. Малітва калекта ад слова збор і азначае збор просьбы ўсёй супольнасці, Боже, ми якія вшановуємо митрополит складає найсвятейшу Богу ад ім'я вечерю, вернікаў. подчас якої Твой одинородный Сын перед тим, як отдать себе на смерть, покинул костелу новую вечную ахвяру и по силах своей любови. Просим Тебе, дай нам з гэтай великой таємниці черпать повноту життя і любові. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, які з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Літургія сённяшняга вечара распачынае штогадовы У ўспамін першым святаў чытанні нашага вызвалення, апісаннем спажывання пасхальнага ягняці. І чуем пра ўстанаўленне старазапаветнай Пасхі. Кроў ягняці на дзвярах выратавала тады ізраільцян ад смерці. Для нас, хрысціянаў, гэтая ягня з'яўляецца правобразам самого Езуса Хрыста. Менавіта яго ахвяра і яго кроў, пралітая на крыжы, назаўсёды ратуюць нас ад няволі граху. У другім чытанні святы апостол Павел перадае нам адно з самых старажытных сведчанняў пра апошнюю вячэру. Зараз мы пачуем словы самого Хрыста, якімі ён устанаўлівае сакрамент Эўхарыстыі і новы запавет. Кажучы апосталам, гэта чыніце на маю памяць. Езус таксама дае пачатак сакраменту святарства, каб яго збаўчая ахвяра магла здзяйсняцца на алтарах праз усе пакаленні. Паства Хрыста, поўная любові, які мые ногі, з'яўляецца умовай плённага ўдзелу ў Эўхарыстыі. Хрыстус сёння абавязвае нас да праўдзівай любові. Запавет любові з'яўляецца найважнейшым запаветам вучняў Хрыста. Любоў – гэта ачышчэнне і праўдзівае вызваленне ад грахоў. Гэтае вызваленне было пачаткам таксама і нашага вызвалення, здзейсненага Хрыстом, баранкам Божым, які пра сваю кроў выбавіў Чытанне нас з кнігі няволі Заходу. граху і смерці. У тыя дні сказаў пан Маісею і Аарону у зямлі егіпецкай: «Месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраіля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці, разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без заганаў, самец аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно ў вас да 14-го дня гэтага месяца. А пасля ўся грамада Ізраіля зарэжа яго на змярканні. І возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечанае на агні. Будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго. Сцёгны вашыя будуць апаясаныя, сандалі на нагах вашых і кій ваш у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца ў зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і ўчыню суд над усімі багамі Егіпта. Я, Пан, і будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я ўбачу кроў, абміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слова Божие. Цяпер гучыць распансарыны псальм. Гэта літургічны элемент імшы ў рымска-каталіцкім касцёле.
выконваецца падчас літургіі словапаміж-чытаннямі. Ён з'яўляецца адказам вернікаў на пачутае Божае Слова. Чим отчачу я пану, за все добродействы охот для мяне. Келих спавления сниму и буду закликать имя Пана. Очах Пана, смерть яко святых. Я слуха Твой, Сын слухи Твоей, Ты разорвал мои кайданы. Можам заўважыць, што спеў выконваецца без акампанементу аргана, бо на гэты час арганы і іншыя музычныя інструменты могуць выкарыстоўвацца толькі з суправаджэння спеву. Перед усім яго народом. Пакармам вызвалення Божага люду новага запавету з'яўляецца Еўхарыстыя. Святы апостол Павел перадае нам апісанне і устанаўленне. Што і вам перадаў, што пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць. Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: гэта ёсць келіх новага запавету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе. Гэта Слова Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Даю вам новую заповедь, как любили один одного, як я полюбил вас. Цяпер будзе адчытаны фрагмент Евангелія, у якім мы пачуем пра паставу Хрыста, якія мые ногі. Пастава поўнай любові з'яўляецца умовай плённага ўдзелу ў Еўхарыстыі. Христус сёння абавязвае нас да праўдзівай любові. Читание Святого Евангелия паводле Яна. Перед святом Пасхи Езус, ведаючы, што прыйшла ягоная гадзіна перайсці з гэтага свету да гайца, полюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты полюбіў іх. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды Сымонага Іскарыёта,
Езус, ведаючы, што Отец усё аддаў у рукі ягоныя, і што ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў за стола, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падперазаны. Падышоў да Сымона Пятра, той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Езус сказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: не абмыеш ніколі маіх ног». Езус адказаў яму: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзелу са мною». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але і рукі і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму трэба толькі ногі абмыць, бо ўвесь чысты. І вы чыстыя, але не ўсе. Бо ведаў, хто выдасць яго. Таму сказаў: не ўсе вы чыстыя». А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў заняў месца за столом і сказаў ім: «Ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікам і панам і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я пан і настаўнік абмыў вам ногі, то і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб і вы рабілі, як я зрабіў вам». Гэта слова Пана. Абмываючы ногі іншым, мы не дэманструем сваю перавагу, а хутчэй прызнаём сваю слабасць, сваю няздольнасць служыць адзін аднаму так, як жадае Хрыстус. Пераймаючы гэты жэст, мы просім яго даць нам сілу быць слугамі. Гэта свята таксама можа спрыяць прымірэнню паміж людзьмі, якія часам раняць і шкодзяць адзін аднога. Цяпер, пасля абвяшчэння Евангелія, мітрапаліт Іосіф прамовіць хамілію, у якой растлумачыць галоўныя таямніцы, якія ўзгадваюцца ў гэтай святой імшы. Устанаўленне Эўхарыстыі і святарства, а таксама наказ Хрыста аб братняй любові. Выданы ўзяў хлеб. Узнёс падзяку, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх, кажучы: «Гэта ёсць келіх новага запавету у крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць». Умілаваныя сёстры і браты ў Хрысце, для нас, вернікаў, узгаданыя вышэй словы, як і ўся сённяшняя эўхарыстычная цэлебрацыя, маюць выключнае значэнне. Яны пераносяць нас у вячэрнік,
каб зноў перажыць вялікія падзеі тайнай апошняй вячэры з Панам. Яны прыпамінаюць тую ноч, калі Езус быў здраджаны. Наша ноч – тую ноч. Тая вячэра – нашую вячэру, эўхарыстычную сёння. Гэтак жа, як вучні ў тую ноч, так і мы сёння запрошаныя заняць сваё месца з Езусам за сталом вячэрніка Мінска-Магілёўскай архідыяцэзы, каб зноў перажыць тыя апошнія хвіліны перад тым, як Езуса арыштавалі, затым нявінна асудзілі на смерць праз укрыжаванне. Езус, ведаючы пра гадзіну сваёй смерці на крыжы, хоча пакінуць сваім вучням і ўсім вернікам да канца часоў бачны знак сваёй прысутнасці. Гэта Эўхарыстыя. У той памятны вечар у вячэрніку Езус прамовіў благаслаўленне над хлебам і віном, а потым, прапанаваўшы іх сваім вучням, сказаў: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, піце, гэта кроў мая, новага і вечнага запавету». Мае дарагія, чаму Езус выкарыставаў хлеб і віно для Эўхарыстыі? Ён выкарыставаў хлеб і віно, таму што хлеб і віно заўсёды былі асноўнай ежай чалавека. Хлеб у прыватнасці забяспечваў выжыванне нават у самыя цяжкія хвіліны. Найбольшы голад быў тады, калі хлеба не хапала. Каб зразумець вялікі дар хлеба, варта паслухаць тых, хто перажыў войны, эпідэміі і лагеры смерці. Як успаміналі з болем нашыя дзяды, кажучы, крошку хлеба шанавалі. Сёння ў нас ёсць празмернасць тавараў, і, на жаль, хлеб часта не паважаюць. Аднак, нават тады, калі людзі не паважаюць хлеб, ён заўсёды будзе заставацца сімвалам жыцця і надзеі, дабра і любові. Вось чаму Езус выкарыстаў хлеб і віно, каб ператварыць іх у сваё цела і кроў. Ён хацеў, каб хлеб і віно, пераўтвораныя ў яго цела і кроў, былі асноўным духоўным спажыткам вернікам. Сілкуючыся ім, мы умацоўваемся ў веры, атрымліваем духоўную сілу, каб супрацьстаяць штодзённым цяжкасцям і асабістым слабасцям. Узброіваемся сілай барацьбы за злом і грахом і атрымоўваем мужнасць, каб адважна сведчыць пра наша сяброўства з Езусам Христом. Сілкуючыся яго целам і крывёю, мы вучымся любіць, як Езус, прабачаць, як Езус, і служыць іншым, як Езус. У сваёй кнізе «Жыццё Езуса Хрыста» біскуп Фултан пакінуў нам цудоўнае разважанне пра Эўхарыстыю. Ён піша так: «Гэтак жа, як хлеб робіцца з мноства зерняў збожжа, а віно з мноства вінаграду, так і мноства вернікаў адно ў Хрысце. Ніякае іншыя рэчывы ў прыродзе не павінны пакутаваць больш, як зерне і вінаград, каб стаць хлебам і віном. Пшаніца павінна быць змолатай жарнавамі, а затым быць падвергнутай ачышчальнаму агню, перш чым стаць хлебам. Вінаград, у сваю чаргу, павінен прайсці праз давільны прэс, каб выпусціць сок, які становіцца віном. Такім чынам, яны сапраўды сімвалізуюць пакуты Хрыста і умовы збаўлення. Бо наш Пан сказаў, што калі мы не памром для сябе, не можам жыць з ім. Браты і сёстры, у гэтым глыбокім разважанні нагадваецца нам, што хлеб, зроблены з пшаніцы, і віно, выціснутае з вінаграду, становяцца сімвалам велізарных пакут Езуса і яго смерці на крыжы.
Таму, спажываючы гэты хлеб, мы становімся удзельнікамі падзеі вячэрніка, Галгофы і крыжа. Такім чынам мы становімся часткай жыцця Езуса Хрыста. Святая імша, як мы кажам, гэта бескрывавая ахвяра, крывавай ахвяры крыжа. У вячэрніку Езус разламаў хлеб, каб прадставіць сваё параненае чалавечае цела, а таксама каб паказаць, што ён добраахвотная ахвяра. Браты і сёстры, Езус зрабіў гэта з любові да нас. Мы адчуваем гэта, напаўняем гэтым свае сэрцы, калі па-сапраўднаму удзельнічаем у Эўхарыстыі. Мы адчуваем гэта, калі адкрываем і прымаем яго ў свае сэрцы. Сапраўдная любоў збліжае нас, яна прагне адзінства. Святы Ян нагадвае нам пра гэта ў Евангеліі, апісваючы падзеі з вячэрніка. Езус, ведаючы, што прыйшла яго гадзіна перайсці з гэтага свету да Айца, палюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты палюбіў іх. Такім чынам, праз спажыванне цела і крыві Пана пад выглядам хлеба і віна нараджаецца сапраўднае і аўтэнтычнае адзінства паміж намі і Езусам. Папа Францішак казаў, што той, хто дазваляе Хрысту дакрануцца свайго сэрца, становіцца маладосцю Езуса Хрыста, які з'яўляецца найпрыгажэйшай маладосцю гэтага свету. Таму гэтую любоў, адзінства і перамену немагчыма адлучыць і немагчыма адчуць дыстанцыйна ці ў поспеху. Каб адчуць прысутнасць Езуса ў Эўхарыстыі, падобна да таго, як аб гэтым распавядалі вучні з Эмаўс, ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі Ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне? Мы павінны падрыхтавацца да яе, аддзяліцца ад знешняга шуму і мітусні, унутрана супакоіць сваё сэрца. Мы павінны духоўна увайсці ў цэлебрацыю Эўхарыстыі, гэта значыць адкрыць сябе на прысутнасць Езуса Хрыста, накіраваць да Яго сваю волю і думкі, абудзіць жаданне быць з ім і выказаць сваю гатоўнасць прыяць Яго ў сваё сэрца. Папа Францішак казаў, будзем памятаць, што ў кожнай святой імшы, на якой мы прысутнічаем, нашыя чаканні спраўджаюцца. Пан Езус прыходзіць да нас, каб мы маглі пазнаць Яго імя, Яго сапраўднае аблічча, каб мы маглі адчуць Яго прысутнасць і бясконцую міласэрнасць. Таму няхай удзел у святой імшы ніколі не будзе для нас абавязкам, просіць пантыфік, але шансам, дадзены нам Богам. Мае дарагія, папа Леў XIV падчас урачыстасці працэсіі Божага цела ў Рыме аб Эўхарыстыі разважаў так. Калі мы дорым падарунак, нават невялікі, але ў межах нашых магчымасцей і бачым, што той, хто яго атрымлівае, цэніць яго, як мы шчаслівыя, калі адчуваем, што гэты падарунак, якім бы простым ён не быў, яшчэ глыбей аб'ядноўвае нас з тымі, каго мы любім. Падумаем, як гэта цудоўна, кажа папа. У Эўхарыстыі менавіта гэта адбываецца паміж намі і Богам. Пан прымае, асвячае і благаслаўляе хлеб і віно, якім мы ахвяруем на алтары разам з ахвярай нашага жыцця і ператварае іх у цела і кроў Хрыста, ахвяру любові дзеля збаўлення свету. Бог аб'ядноўваецца з намі, з радасцю прымае тое, што мы прыносім, і запрашае нас аб'яднацца з ім, прымаючы яго дар любові
і дзелячыся ім з аднолькавай радасцю. Адсюль, сустракаючыся з моладзю 3 жніўня 2025 года у Тор Варгата з нагоды юбілею моладзі пантыфік заахвочваў: «Дарагая моладзь, імкніцеся да вялікага, да святасці, дзе б вы не знаходзіліся, не задавальняйцеся нічым меншым. Ніякае сяброўства не можа быць верным, калі яно не ў Хрысце». А святы Аўгустын кажа: «Няма сапраўднае сяброўства, калі яно не ў Хрысце». Сяброўства з Хрыстом – гэта падмурак веры. Не проста адзін з многіх сродкаў у будаўніцтве будучыні. Гэта нашая палярная зорка. Сяброўства можа сапраўды змяніць свет. Сяброўства – гэта шлях да міру. Эўхарыстыя – гэта дар міру, сцвярджае пантыфік. Браты і сёстры, паколькі Эўхарыстыя такая важная, варта паслухаць сённяшняе Евангелие. У ім гаворыцца, што перад тым, як Езус благаславіў хлеб і віно у сваё цела і кроў, ён устаў за стала, скінуў верхнюю вопратку і, узяўшы палатно, падпяразаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падпяразан. І калі Пётр пачаў пярэчыць, што Езус хоча абмыць яму ногі, ён пачуў ад Езуса: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзелу са мною». Браты і сёстры, такім чынам Езус чакае ад нас, што мы будзем прыступаць да Эўхарыстыі чыстымі духам і целам. Чысціня – гэта плён пакоры, прыніжэнне сябе перад Богам, поўнага даверу да Яго. Чысты чалавек – гэта той, хто, ведаючы свае слабасці, недасканаласці і грахі, не ўцякае ад Бога, але як евангелісткі мытнік ідзе да Бога і пакорліва просіць прабачэння. Чысты чалавек – гэта той, хто прыкладае намаганні, каб вызваліцца ад усялякай няволі граху, асабліва цяжкага граху, каб стаць усё больш свабодным у гэтай свабодзе любові Бога і бліжняга. Такім чынам, абмыванне ног сімвалізуе бясконцую любоў, якой Езус напаўняе нашыя сэрцы, каб мы маглі стаць келіхам эўхарыстычнай любові, з якіх іншыя могуць наталіць сваю смаку. Просім сёння Езуса даць нам глыбокае разуменне Эўхарыстыі і здольнасць будаваць на ёй асабістае, сямейнае і грамадскае жыццё. Амен. Узнесем наши сердца и представим Пану Богу наши молитвы за нас особисто, наше громадство и увесь свет. Молимся за Божий костел, коли каб ён ми збирав чоловіцтво за представляємо нашу супольним молитву христичним до столом. любячого Тебе нас просим. Бога, який, напевно, вислуховує усі Молимся наші за потреби святого і Отця який Івана, допомагає каб Бог нам дав йому у ласку житті вірного щоденному. служення Божому народу. Тебе просим. Молимся за усіх святаров, каб яны цэлебравалі найсвяцейшую ахвяру з пашанай і глыбокай верай. Цябе просим. Молимся за удзельнікаў рэлігійных рухаў, каб яны клапаціліся аб распаўсюджванні добрай навіны ў сучасным свеце. Цябе просим. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы зразумелі, што ў кожнай святой мшы
здзяйсняецца адкупленне чалавека і свету. Цябе просім. Боже, дзякуючы Табе, дзякуем Табе за найсвяцейшы дар адкуплення, які аднаўляецца ў кожнай святой імшы. Просім, адары нас сваёй ласкаю, каб мы годна ўдзельнічалі ў гэтай збаўчай таямніцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Цяпер распачынаецца эўхарыстычная малітва і эўхарыстычная Складаем частка Богу на Эўхарыстыі. эўхарыстычную ахвяру, атрыманыя ад Яго дары хлеба і віна, якія эмоцыі Духа Святога Езус учыніць сваім целам і крывёю. Разам з імі прыносім нашыя сэрцы, поўныя веры і любові. Складаем Богу на эўхарыстычную ахвяру, атрыманыя ад Яго дары хлеба і віна, якія эмоцыю Духа Святога Езус учыніць сваім целам і крывёю. Разам з імі прыносім нашыя сэрцы, поўныя веры і любові. Абрад пачынаецца з падрыхтоўкі алтара. На алтар ставяцца карпарал, пурыфікатары, імшал і келіх. Прыносяць хлеб і віно, якія падчас эўхарыстычнай малітвы стануць целам і крывёю Езуса Хрыста. Цяпер наступае акаджэнне дароў. Мітрапаліт акаджвае ахвяры 3 ўзмахамі кадзільніцы. Першым акадзіць крыж і алтар. Ён таксама можа кадзіць дары, зрабіўшы над імі знак крыжа кадзільніцы. Абрад акаджэння мітрапаліта, а затым адбудзецца абрад і акаджэння людзей. Пасля акаджэння алтара мітрапаліт, стоячы збоку алтара, абмывае рукі, кажучы: «Абмый мяне, Пане, ад майго грахоў», каб з чыстым сэрцам распачаць складаць эўхарыстычную ахвяру. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру Твою, на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, да поможи нам годно удельничать в этих святых таемницах. Бо коли мы складаем эвхаристичную ахвяру, здійсняється справа нашого откуплення праз Христа Пана нашого. Цяпер надыходзіць ключавы момант эўхарыстычнай літургіі. Арцыбіскуп запрашае верніка ўзнесці сэрцы да Пана
і скласці падзяку ў малітве, якую ён ад імя ўсой супольнасці скіроўвае да Бога. Падзякуемся Вышняму Богу за дар Эўхарыстыі і святарства новага запавету, праз якія ён умацоўвае нас на шляху свайго валадарства. Дякуем Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і забагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана наша. Ён сапраўдны вечны святар, установіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прынёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўсім і на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасілак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Разам з анёламі, арханёламі просім Бога, каб Ён выслухаў усе нашыя малітвы, якія мы цяпер разам з вернікамі, святарамі узносім да Яго алтара. Гэтым спевам «Святы, святы, святы» мы распачынаем найважнейшую частку гэтай эўхарыстыі, эўхарыстычную малітву. Гэта адзін з нямногіх дней, калі моліцца падчас эўхарыстычнай малітвы рымскім канонам, першай эўхарыстычнай малітвай. Гэта найстарэйшая фундаментальная малітва рымскай літургіі, якая выкарыстоўваецца з 4 стагоддзя. Яна характарызуецца складанай структурай, шматлікімі заклікамі святых і падвойным ушанаваннем жывых і памерлых. Рэкамендаваны для ўрачыстасці, ён глыбока раскрывае ахвярную прыроду імшы. Канон выразна падкрэслівае, што імша – гэта ахвяра хвалы, падзякі, уміласціўлення і задавальнення. Уважліва слухайце гэтыя найважнейшыя словы. Гэта словы ўстанаўлення з апошняй вячэры, калі Христус упершыню даў нам эўхарыстыю. Яна з'яўляецца часткай усіх формаў хрыстычнай малітвы. Гэта момант імшы, калі хлеб і віно ператвараюцца ў цела і кроў, мы называем ператварэннем. І вызнае каталіцкую і апостальскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх і пра ўсіх тут прысутных, веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сабе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень
калі Пан наш Езус Христус быў аддадзены за нас. Найперш з пашаною успамінаем благословленную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святого Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталомея, Матвея, Симона і Тадеуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Корнелія, Кіприяна, Лаўрэнція, Хризагона, Яна і Павла, Косму і Дам'яна і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твоя апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Складаем яе Табе на успамін того дня, калі наш Пан Езус Христус наказаў вучням сваім здзяйсняць таямніцы свайго цела і крыві. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага адсуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, кая сталіся яны даром для нас цела і кров'ю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. На папярэдні мукі дзеля збаўлення нашага і ўсіх людзей, гэта значыць сёння, Ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняўшы вочы да неба, да Цябе, Бога свайго Айца Усемагутнага, і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. У нашай Эўхарыстыі мы верым, што пераносімся да падножа крыжа, дзе паяднаемся з нашым Богам. Гэтак жа мы прысутнічаем ля пустой магілы і святкуем у Васкрасенне. Слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўленную муку і ў Васкрасенне, а таксама хвалебнае ў небаўшэсце Езуса Христа, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй з Тваіх дароў і шчадротаў ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь на яе міласціва і спагадна і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыарха нашага Абрахама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, Усемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру
на Твой небесный алтарь, пред обличчя Твоей боской величи, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае небеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Тебе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Христе, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александром, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Отче наш, гэта адзіная малітва, якой нас навучыў сам Езус. Яна падкрэслівае нашы адносіны з Богам Айцом і вучыць нас прабачэнню, які мы даруем тым, хто грашыць супраць нас. Малітва «Отче наш» і знак супакою з'яўляюцца ключавымі элементамі падрыхтоўкі да святой камуніі, якія злучаюць нас з Богам, як Айцом і з нашымі братамі і сёстрамі па веры. «Отче наш» аб'ядноўвае нас у просьбе аб штодзённым хлебе і прабачэнні, а знак супакою, паклон або поціск рукі, замацоўвае гэтае адзінства, выказваючы нашае жаданне прымірэння. Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Адразу пасля просьбы аб прабачэнні робіцца знак супакою. Гэта не проста прывітанне, а выраз еднасці і любові,
якія увасабляюць мір Христа. Нашого Пана Ісуса Христа, що вічне. Святий Ігнацій з Антиохії каже, що у Харисті ми ламаємо один хліб. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Цяпер распачынаецца момант прыняцця Еўхарыстыі. Гэты момант яшчэ называюць прыняццем святой камуніі. У перакладзе з лацінскай мовы слова «комунія» азначае «еднасць». Святыя камунія ўмацоўвае нашу еднасць Христом, Яго касцёлам, ахоўвае і аднаўляе жыццё ў Божай ласцы, атрыманае падчас хросту і канфірмацыі, дазваляе ўзрастаць у любові да бліжняга. Умацоўваючы нас у любові, камунія знішчае лёгкія грахі і захоўвае ад смяротных грахоў будучыні. Касцёл рэкамендуе вернікам, якія ўдзельнічаюць у святой імшы, прымаць камунію з належнай падрыхтоўкай, прадпісваючы рабіць гэта абавязкова не менш чым адзін раз на год у пасхальны перыяд. Каб прыняць святую камунію, неабходна быць цалкам далучаным да каталіцкага касцёла і не мець на сумленні смяротнага граху. Той, хто усведамляе, што учыніў цяжкі грэх, павінен прыступіць да сакраменту споведзі перад тым, як будзе прымаць святую камунію, захоўваць адпаведны пост, паставы цела і трываць у духу малітвы. Споведь, якая называецца яшчэ сакраментам пакаяння і паяднання, з'яўляецца лекам для душы і адзіным звычайным сродкам адпушчэння грахоў. У заходняй хрысціянскай традыцыі у рыма-каталіцкім касцёле, у адрозненне ад нашых братоў праваслаўных, вернікам прынята прымаць камунію у адной эўхарыстычнай постаці, а менавіта толькі пад выглядам хлеба. Славу все ж яму
Святая камунія – адно з найвялікшых і напрыгажэйшых перажыванняў хрысціяніна. Езус Христос, сапраўдны Бог і сапраўдны чалавек, прыходзіць у сэрца чалавека і яднаецца з ім, каб чалавек удзельнічаў у адзінстве, якое існуе паміж боскімі асобамі. Чалавек удзельнічае ў гэтым боскім адзінстве з моманту хросту, але ў кожным акце любові, асабліва ў такім вялікім і незвычайным акце, як узаемная ахвярнасць і прыняцце Хрыста. Гэты ўдзел становіцца ўсё больш інтэнсіўным. Езус прыходзіць у постаці хлеба, і мы прымаем яго. Нашы думкі, увага звяртаюцца да яго. Святар, паказваючы гостую, кажа «Цела Христова», тым самым паказваючы на Сына Божага, які стаў чалавекам і прыняў чалавечае цела. Ён схаваў сваю боскасць і сваю чалавечнасць у постаці хлеба. Мы можам адкрыць яго прысутнасць толькі праз веру і сапраўды злучыцца з ім праз любоў. Перад адыходам да Айца Христус пакідае нам запавет любові, нягледзячы на ноч здрады, нявернасці, нягледзячы на блізкую муку і крыжовую смерць. Гэтым запаветам з'яўляецца Ён сам. Езус застаўся з намі ў сакраментальных знаках, асабліва ў Эўхарыстыі і святарстве, устанаўленне якіх сёння ўспамінаем. Чыніць гэта Дух Святы, моцаю якога мы жывём. Адыходзячы, Христус абавязаў нас, аднак, да ўзаемнай любові. Гэта мы бачым, па прыкладзе, калі Езус мые ногі сваім вучням. Христус загадаў нам кіравацца ў жыцці прынцыпам любові. Гэта мой запавет, каб вы любілі адзін аднога, як я узлюбіў вас.
самага пачатку хрысціянская падзяка існуе пасля святой камуніі. Гэта натуральная падзея, якая вынікае з веры і сэрца пасля атрымання цела Хрыста. Усе стаяць на каленях, узносяць свае сэрцы на выжыню да Пана Бога, і ў гэтым духу падзякі знаходзяцца некаторы час. У заходняй літургіі падзяка часцей за ўсё выконваецца ў песні або ў цішыні, што можам назіраць далей. Святкуем глибокія таємниці, які закарнаюць сутнасць нашага хрысціянскага жыцця. У Эўхарыстыі мы верым, што пераносімся да падножа крыжа, дзе паяднаемся з нашым Богам. Гэтак жа мы прысутнічаем ля пустой магілы і святкуем у Васкрасенне. Мы збіраемся вакол стала апошняй вячэры Хрыста і 12 апостолаў, так як яны. Цяпер мітрапаліт чытае малітву, якой моліцца, каб святкаваная таямніца прынесла багаты плён. Каб мы ў часовым жыцці умацаваныя вячэраю Тваё Сына, заслужылі стаць удзельнікамі Яго нябеснай гасціны, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дорогие браты и сестры, гэтай святой імшой вячэры Пана мы распачалі святы пасхальны трыдум. Напрыканцы гэтай Эўхарысты найсвяцейшы сакрамент будзе перанесены ў цямніцу, і там будзе магчымасць адараваць яго праз нейкі час. Заўтра касцёл перажывае Вялікую пятніцу мукі Пана. У гэты дзень Эўхарыстыя не цэлебруецца. У нашым касцёле будуць набажэнствы ў 8:30 ютрань, а о 19 гадзіне распачнецца літургія мукі Пана. Заўтра ўсіх веруючых католікаў абавязвае сціслы пост. У суботу 4 красавіка на працягу дня будзем трываць на малітве пры Езусе, складзеным у гробе. Таксама адбываецца асвячэнне страваў на велікодны стол. У 7:30 у суботу раніцай будзе ютрань і з 8:30 до 19 гадзін кожныя паўгадзіны асвячэння ежы на пасхальны стол. І ў 21:45 у суботу распачнецца пасхальная вігілія.
Это святая мша, на якой усе мы адновім абяцанне святого хросту. Таму удзельнікам гэтай святой мшы трэба мець з сабой свечкі. І ў нядзелю раніцай о 7 гадзіне распачнецца рэзуррэкцыйная святая імша, рэзуррэкцыйная працэсія, пасля якой адбудзецца святая імша, урачыстая. І таксама ў нядзелю святыя імшы яшчэ будуць о 10 гадзіне, у 11:30, о 13 і ў 18:30. Напрыканцы святой імшы у вялікі чацвер адбываецца перанясенне найсвяцейшага сакраменту да сімвалічнай цямніцы на ўспамін заключэння Езуса ў вязніцу пасля яго малітвы ў аліўным садзе. Сённяшняя літургія заканчваецца ў поўнай цішы, з алтароў здымаюцца абрусы на знак таго, што ў бліжэйшыя дні Эўхарыстыя не будзе на іх здзяйсняцца. Табернакулем застаецца пустым і прыадчыненым ажно да вечара Вялікай суботы. Трыванне ў ціхай малітоўнай адарацыі дапаможа нам глыбей спасцігнуць і перажыць таямніцу самаахвяравання Божага Сына. Цяпер мітрапаліт Іосіф пераходзіць перад алтарам, укленчыць перад найсвяцейшым сакраментам і, стоячы, насыпе ў кадзільніцу кадзідла, благаславіць яго і, укленчыўшы, тройчы акадзіць найсвяцейшы сакрамент. Потым, усклаўшы на плечы велюм белага колеру, падымецца, вазьме ў рукі пушку і накрые веленым, перанясе да цямніцы. У працэсіі са свечкамі і кадзідлам найсвяцейшы сакрамент пераносіцца да месца, дзе ён будзе захоўвацца. Наперадзе працэсіі свечкі прыслугоўваючы нясе крыж, а з абодвух бакоў два іншых прыслугоўваючы нясуць свечкі. За імі ідуць усе астатнія. Перад арцыбіскупам, які нясе найсвяцейшы сакрамент, ідзе туруферарый з дымячай кадзільніцай. Пасля вячэры Езус адзін на адзін маліўся айцу ў аліўным садзе. Адказваючы на любоў Бога, чалавек павінен адкрыць сваё сэрца і прысвяціць многа часу малітвы і пребыванню з Богам. У духу ўдзячнасці, спяваючы гімн, праслаўляе язык нястомна, ідзём у працэсіі за Езусам, каб трываць ім у адарацыі. Працэсія падыходзіць да месца захавання найсвяцейшага сакраменту. Мітрапаліт ставіць пушку, затым ён засыпе кадзіла ў кадзільніцу і, укленчыўшы, акадзіць найсвяцейшы сакрамент. Bye.
гэты час спяваецца гімн «Тантум эргу сакраментум». Гэта старадаўні адвечны гімн, у якім усе вернікі праслаўляюць дабрыню і веліч усемагутнага Бога. Вяртаемся да тых падзей, якія адбываліся 2000 гадоў таму назад, калі Езуса скапілі, пасадзілі ў вязніцу, несправядліва асудзілі, і ён знаходзіўся там адзін. Так і цяпер у нашай святыні Езус у постаці найсвяцейшага сакраменту пазірае на нас з крат, пазірае з любоўю і просіць, каб мы духоўна таксама былі з ім. Цяпер адбываецца момант, калі агаляецца алтар з абрусоў, ён становіцца голым. Гэта на знак таго, што заўтра у літургіі не адбываецца эўхарыстый. Дарагія браты і сёстры, заканчваецца наша трансляцыя архікафедральнага сабора касцёла, але не заканчваецца нашая задумана таямніца нашага адкуплення. Няхай супакой, дабро і надзея паселяцца ў вашых сэрцах. Дзякуем калектыву тэлеканала «Беларусь», які дапамог нам перамясціцца ў больш глыбокае перажыванне літургіі. Для вас каментаваў ксёндз Юрый Ясевіч, таксама спадар Юрый Стэльмах, перакладчык жэставай мовы. Сардэчна ўсім дзякуем за супольную малітву. Да пабачэння. Хвала Езусу Хрысту.